Свабода слова не нясе пагрозы нацыянальнай бяспецы Беларусі. Гэткая заява прагучала ў новым дакладзе міжнароднай праваабарончай арганізацыі Human Rights Watch пра рэпрэсіі супраць журналістаў. Іншыя навіны панядзелка раскажам ужо зараз у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добрый вечар. І пахвала і ўзнагарода. Новыя падзякі Лукашэнкі Губазіку. Молодцы, просто ребята молодцы. Раскрыли очередное преступление террористической направленности. Пераслед за картину. У 16:00 выкликали, пришла следчая, дала постанову про то, что отпали все подставы для моего затрывання. Павел Мажейка на волі, але крымінальныя справы не спынілі. Больш за 100 паседжанняў, суды над затрыманымі на акциях, ды не толькі. Ведется какой-то диалог в процессе суда, но потом, как только начинает суд зачитывать решение, сразу понятно, что она зачитывает уже заранее, она знает, что будет говорить. Святлана Тихановская і ўдзельнікі ініцыятывы «Байпол» некалькі дзён таму спрабавалі ажыццявіць выбух і падпалы ў Беларусі, заявіў генеральны пракурор краіны Андрэй Швед. За гэта распачалі новую крымінальную справу. Напярэдадні пра перадухіленне анансаванага ды, імаверна, планаванага ўладамі тэракту распавялі ўласна прадстаўнікі ініцыятывы. Пра перакідванне абвінавачванняў і тое, каго насамрэч баяцца беларусы, Ірына Дарафейчук. Новая крымінальная справа ў Беларусі. Генпракуратура заявила, что Светлана Тихановская разом з ініцыятывай «Байпол» рыхтавала теракт, выбухи и подпалы ў столице да іншых городах. Официальный комментарий пресс-службы Светланы Тихановской звучит так. Над шутками про Ника и Майка просто больше уже никто не смеется, поэтому Генпрокуратура предложила нам новый мем. Про тое, што Губазік раскрыў чарговае тэрарыстычнае злачынства, заявіў і Александр Лукашенко падчас нарады пра грамадска-палітычную абстаноўку ў краіне. Віну ж за нібыта падрыхтоўку тэракту, як за кіраванне пратэстамі, ён усклаў на «Байпол». Уже некоторые там каналы, которые раньше водили по Минску протестунов, от этого отказались. Появились более радикальные, типа распиаренного вами «Байпола», где подвязают 1,5-2 десятка бывших якобы военнослужащих. Трудно их, конечно, назвать военнослужащими. Вы видите эти призывы к радикализации. Ініцыятыва «Байпол» назвала абвінавачванні хлуснёй і адзначыла, што некалькі дзён таму публічна папярэджвала пра падрыхтоўку ўладамі правакацыі з выбухамі. «Байпол» сёння найбольш раздражняе ўлады, адзначае палітолог Павел Усаў. Ініцыятыва не толькі паказвае, як можна змяняць палітычны лад шляхам выкрыцця злачынцаў, але і дэмаралізуе сілавыя структуры, што працуюць на Лукашэнку. Канешне ж, «Байпол» збольшага дае грамадству магчымасць прасочваць, якія адбываюцца працэсы ўнутры структураў, якая там дэзарганізацыя або валодае інфармацыяй. Такі выцек інфармацыі небяспечны і для Лукашэнкі, і для самых сілавых структураў, адзначае палітолог. Таму менавіта на дыскрымінацыю «Байполу» скіраваныя сёння высілкі ўладаў. Улады ствараюць сваю карціну свету, сваю сістэму бачання праблемы, у якім яны жывуць і якім яны хочуць, каб жылі тыя людзі, якія давяраюць уладзе. У гэтых умовах улада абяцае абараняць сваіх. Адпаведныя захады нібыта ўключаць у закон пра дзяржабарону, ад асабістых целаахоўнікаў для сілавікоў і аж да змянення іх знешнасці пры патрэбе. Павел Усаў называе такія заявы паказушным клопатам улады. Уладам неяк трэба рэагаваць ідэалагічна, палітычна. І вось робяцца такія заявы, што дзяржава абароніць сваіх прыхільнікаў, сваіх сябраў любымі метадамі, але збольшага гэта, канешне, абсурдная заява і фактычна гэта немагчыма рэалізаваць, і больш таго гэтага ніхто не будзе рабіць. Паклапаціцца улада абяцае не толькі пра сілавікоў. Мы ніколі не дапусцім, каб наш народ баяўся выйсці на вуліцы, заявіў Лукашенко. Але народ ужо баіцца, але баіцца акурат тых, хто мае яго абараняць. Страх перед правоохранительными органами, потому что зверские поступки совершаются, к сожалению, и это подтверждено уже. Как показала практика, во многих случаях даже не надо быть каким-то участником протеста, чтобы загреметь на то же Окрестино. Независимо от того, протесты есть или нет, все равно
как-то страшновато, потому что наши защитники нас защищают, к сожалению, не так, как должны. Не так, як павінна, абараняе сваіх грамадзянаў і дзяржава. Замест таго, каб прыслухацца да пратэстоўцаў, прапаноўваецца змяніць заканадаўства. Напрыклад, дазволіць працадаўцам звальняць работнікаў за заклікі да палітычных страйкаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Журналісты вядуцца Белсату. Кіраўнік гарадзенскага цэнтру гарадскога жыцця Павел Мажэйка на волі. Яго затрымалі за карціну на выставе, якая на меркаванне пракуратуры рэабілітавала і апраўдвала нацызм. На карціне выява ўдзельніка антыбальшавіцкага пасляваеннага падполля Яўгена Жыхара. Аўтара ж партрэту знакамітага мастака Алеся Пушкіна сёння звольнілі з працы. Працягне Ігор Станкевіч. Няма падставаў для далейшага ўтрымання пад вартай. З такой фармулёўкай журналіста Павла Мажэйку вызвалілі з гарадзенскай турмы. Яго затрымалі 26 сакавіка ў межах крымінальнай справы за рэабілітацыю і апраўданне нацызму. Іх пракуратура горадні убачыла ў персанальнай выставе мастака Алеся Пушкіна, якая праходзіла ў гарадзенскім цэнтры гарадскога жыцця, а менавіта ў партрэце ўдзельніка антыбальшавіцкага пасляваеннага падполля Яўгена Жыхара. Я спадзяваўся, што некае рашэнне будзе прынята бліжэй там позняй ночі, тому што трое сутак пройдзе. А вось у 16:00 выклікалі. Прыйшла следчая, дала пастанову пра тое, што адпалі все падставы для майго затрымання. Вось я на волі, з чым сябе віншую. Самой крымінальнай справы пракуратура пакуль не спыніла, а Паўла Мажэйку, журналіста Белсату і ўладальніка цэнтру гарадскога жыцця у любы момант могуць выклікаць ізноў. Паша, ну раскажы, як яно? Калі Паша стварыў гэты цэнтр гарадскога жыцця у гародні, гэта стала такім месцам, не знаю, і па-іншаму я б называў месцам сілы, тым месцам, дзе штодня адбывались нейкія імпрэзы, штодня адбываліся нейкія сустрэчы, штодня былі нейкія журналісцкія рэчы. Павел ёсць толькі ўладальнікам цэнтру гарадскога жыцця, дзе адбывалася гэтая выстава. Як бы не ставіцца да асобы спадара Жыхара, прымяняць артыкул крымінальнага кодекса, паводле якога пагражае ад 5 до 12 гадоў зняволення, гэта абсалютны тэрор. Пра крымінальную справу сам аўтар карціны мастак Алесь Пушкін даведаўся, калі быў у Кіеве. Нягледзячы на заклікі застацца, ён вярнуўся на радзіму. 27 сакавіка ў ягонай хаце ў вёсцы Бобр прайшоў ператрус. А сёння Белрэстаўрацыя разарвала з мастаком гадавы кантракт, які падпісала 9 сакавіка сёлета. Я не буду згаджацца з гэтымі довадамі генеральнай прокуратуры і прызнаваць вось гэты факт, што я наўмысна зрабіў гераізацыю фашызма і іх нацыстаў і іх прыспешнікаў. Цяпер у 2012 годзе, который выстаўляўся ў палацы мастацтв, который выстаўляўся на персанальных выставах і ў глыбокім, і ў іншых гарадах, раптам становіцца вось таким актуальным, і за гэта можна нават і тэрмін атрымаць. 25 сакавіка Генеральная прокуратура ўзбудзіла крымінальную справу супраць кіраўнікоў незарэгістраванага Саюзу палякаў Беларусі. Ім інкрымінуюць распальванне сацыяльнай варожасці, рэабілітацыю нацызму і апраўданне геноциду беларускага народу. Прадстаўнікі польскай меншасці віны не прызнаюць. Ігор Станкевіч, Белсат. Напярэдадні Дня волі Святлана Ціханаўская заклікала распачаць пратэставую вясну. На яе зварот перадусім адгукнуліся сілавікі, запаланіўшы горад спецтэхнікай і аўтазакамі 25 і 27 сакавіка. Масавасці на вуліцах беларускіх гарадоў не назіралася. МУС адрапартавала пра нулявую актыўнасць. Праваабаронцы ж пры гэтым зафіксавалі 500 затрыманых. Над імі сёння прайшлі судовыя працэсы. Марыля Дакуцька працягне. У Беларуси протестовая активность наближается до нуля, написала Ольга Чамаданова, пресс-сакратар Министерства внутренних справ у Твиттере у суботу 27 сакавіка и зняпраўдзіла информацию про массовые затрыманні ў гэты день. Інфармацыя пра масавыя затрыманні, у прыватнасці каля плошчы Бангалор, не адпавядае рэчаіснасці, як і пра перакрыццё руху ў раёне Кастрычніцкай плошчы. Акурат на плошчы Бангалора другой гадзіне ў суботу быццам бы быў прызначаны збор пратэстоўцаў пасля дэмаршу на Дзень волі. І хоць вялікай колькасці людзей тут не назіралася, на месца сцягнулі аўтазакі і спецтэхніку.
Нягледзячы на сцвярджэнне афіцыйнай прадстаўніцы МУС пра адсутнасць пратэставай актыўнасці, праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра амаль 5000 затрыманых 25 і 27 сакавіка. Что это такое? Сёння ж суды пачалі раздаваць прысуды за ўдзел у несанкцыянаваных акцыях. Гэтак 15 сотняў арышту атрымаў Александр Дяшкевич, які паводле жонкі выйшаў у краму, а апынуўся ў кастрычніцкім РУС. В вопросах РОУВД, когда проводились, его историю, которую он рассказал дважды или трижды, я уже не помню, сколько он сказал за суд, ее не написано, ее нет. Ну и то, что он женского рода в протоколе, это, естественно, мужчина 1,92 м, под 100 килограмм веса, он очень похож на женщину. И то, что они не могут описать, в чем он находился. Если он находился в рыжих, вообще вельветовых штанах, которых видно издалека. Человек, который пойдет на протест, навряд ли будет так одеваться. Столькі ж прысудзілі хлопцу, якога забралі з прыпынку ля плошчы Бангалор і абвінавацілі ва ўдзеле ў несанкцыянаванай акцыі. Быццам бы ён ішоў на тоўпе і выкрыківаў лозунгі. На суде были вопросы по свидетелям, по его показаниям. Они не сходились с протоколом. Но это все не важно. То есть это все ведется какой-то диалог в процессе суда, но потом, как только начинает суд зачитывать решение, сразу понятно, что она зачитывает уже заранее, она знает, что будет говорить. И в этот момент мыслительный процесс останавливается, она просто озвучивает. 15 сотняў за непадпарадкавання атрымаў Андрей Шаўчэнка, працаўнік шпіталю МУС. Яго забралі ў суботу недалёк ад станцыі метро Кавальская Слабада. Сваёй віны хлопец не прызнаў. На паўмесяцы зняволення асудзілі артыстку аркестру тэатру оперы і балету Анастасію Пятрову. Паводле дзяўчыны яна ішла з сябрам у піцэрыю пасля спектаклю. Аднак у пратаколе значыцца, што Анастасія крычала «Жыве Беларусь». Агулам сёння адбылося болей за 40 адміністрацыйных працэсаў. Прысудзілі агулам больш за 650 сотняў арышту і адзін штраф памерам 870 рублёў. Марыля Дакуцька, Белсад. Віктор Бабарыка з-за кратаў нагадаў пра стварэнне партыі. Між тым, у ягонай справе працягваюцца слуханні. У Гомлі ў закрытым рэжыме пачалі судзіць кандыдата пратэсту Уладзіміра Непомняшчых, а ў Берасці некалькі асобаў праходзяць адразу паводле 2 крымінальных справаў. Надзея Бельская падрабязней. У Берасці некалькі чалавек судзяць паводле 2 крымінальных артыкулаў за выраб і развешванне манекенаў, якія ўвасаблялі міліцыянтаў і падпал апонаў. На паседжанне трапілі толькі адвакаты і некалькі блізкіх родзічаў зняволеных. На сённяшні працэс прыйшло хіба каля 50 чалавек. Ну і адразу по той зале, якую яны выбралі для гэтага паседжання, было зразумела, што на яе потрапіць далёка не ўсе. Я там не очень в деле, потому что, я не там подписка не разглашение и тому подобное, но вменяют часть 2 339 статьи. То, что она сделала, это я считаю, что не подходит вообще ни по какому вопросу именно по этой статье. Справу разглядае суддзя Ленінскага раёну Берасці Александр Семянчук, які неаднаразова выносіў палітычныя прысуды. Пакуль паседжанне перанеслі на 1 красавіка. У гэты ж дзень у Гомлі судзілі актывіста Уладзіміра Непомняшчых. Спачатку справу мусілі разглядаць 25 сакавіка, але ахвотных падтрымаць палітвязня у дзень волі магло б быць шмат. Таму ўлада хутка змяніла тактыку, лічыць праваабаронца Васіль Палякоў. Уладзімір Непомняшчых асоба вядомая ў горадзе. І калі на суд прыйдзе 100, 150, 200 чалавек, гэта будзе вялікая падтрымка і гэта будзе непажаданая актыўнасць для ўладаў. Во-первых, наши волонтеры, они уже готовы к тому, что у нас процессы скрыты. И поэтому провести этот процесс так, чтобы никто не записал аудио самого процесса, просто невозможно. Сёння ж адбылося чарговае паседжанне ў адной з самых гучных палітычных справаў, справе Белгазпромбанку. Напярэдадні яе галоўны фігурант Віктор Бабарыка нагадаўся пра стварэнне палітычнай партыі «Разам». Я ніколі не знаходзіўся ні ў якой партыі і не меркаваў, што такая форма аб'яднання людзей мае права на існаванне ў 21 стагоддзі. Але беларусы паказваюць, што я не меў рацыі. Нам патрэбна партыя, але партыя не як сама мэта, а як найбольш эфектыўны інструмент дасягнення нашай перамогі.
партыя нашага будучага, заснаванага на праўдзе, дабрыні і свабодзе. На сённяшнім паседжанні ў справе Белгазпромбанку суд адхіліў некалькі хадайніцтваў абароны, весці поўны пісьмовы пратакол паседжанняў і дапытаць у якасці сведак 2 грамадзянаў Латвіі. Паводле следства Бабарыка праз іх ажыццяўляў інкрымінаваныя яму дзеянні. Надзея Бельская, Белсат. На одну забароненую крыніцу інфармацыі больш. Цяпер у рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў дадалі тэлеграм-канал «Матолька памагі». Дагэтуль 19 сакавіка следчы камітэт распачаў крымінальную справу ажно паводле 4 артыкулаў супраць стваральніка каналу Антона Матолькі, ды аб'явіў яго ў вышук. Як стала вядома, рашэнне прызнаць канал «Матолька памагі» экстрэмісцкім суд партызанскага раёну сталіцы вынес яшчэ 23 сакавіка. Ад моманту знаходжання ж у базе экстрэмісцкіх матэрыялаў рэпост або спампоўванне на тэлефон або камп'ютар публікацыяў з тэлеграм-каналу будзе прыраўноўвацца да распаўсюду і захоўвання экстрэмісцкіх матэрыялаў. Адпаведна, такія дзеянні пагражаюць пакараннем ад штрафу да адміністратыўнага арышту, а таксама канфіскацыі носьбіта, на якім захоўваўся забаронены контент. Пакуль беларусы цярпяць ад рэжыму Лукашэнкі і змагаюцца за свабоду, суайчыннікі за мяжою не перастаюць іх падтрымліваць. Акцыі салідарнасці ў шэрагу краінаў свету, што адбыліся сёння, у сюжэце без каментара. Гэта ўсё, што мы падрыхтавалі для вас сёння ў аб'ектыве. Яшчэ больш навінаў і актуальнай інфармацыі ў тэлеграм-канале Белсат. Эфір жа працягне праграма «Размова» у новым выданні. Владзімир Мацкевіч разам з прадстаўніком каардынацыйнай рады Іванам Кравцовым раскажа пра склад палітыкаў, што найэфектыўней бы правёў перамовы з Лукашэнкам. Глядзіце ўжо праз імгненне. Я ж развітваюся з вамі да заўтра. Добрага вечара.